Спотыкнулася і провалілася пад лёд. У Хойніках у штучным вадаёме, які ў прастамоўі называюць копанка, патанула 12-гадовая дзяўчынка. Разам з 10-гадовай сяброўкай яна хадзіла ўздоўж вадаёма. Па выпадковасці сарвалася з абрывістага краю і ўпала на лёд, а той не вытрымаў яе вагі. Сяброўка пабегла клікаць на дапамогу, калі дзіця выцягнулі з вады, на месца здарэння прыехалі экстранныя службы. На жаль, рэанімацыйныя мерапрыемствы не прынеслі выніку. Медыкі хуткай дапамогі канстатавалі смерць дзяўчынкі. Па факце гібелі дзіцяці праводзіцца праверка. Высвятляецца, ці была яма абнесеная агароджай. Нужна асабліва дзецям раз'ясніць опасность нахождення около этих всех водных объектов, которые могут привести к беде. А для хозяев или лиц, ответственных за все эти карьеры, ямы и так далее, даже колодцы, необходимо им принять меры, чтобы доступ к этим водным объектам был, воспрещен.